Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Час ад часу, асабліва ў цёплы сезон, можна пабачыць, як людзі гуртуюцца, каб паехаць дапамагчы працаю да сядзібы, палаца, ці як было ў красавіку, напрыклад, у парку Альбу. Раней найбольш гучным прыкладам такіх талок быў кейс Паланечку. Зараз часцей за ўсіх узгадваецца палац у Нароўлі. Чаго ж я гэта ўсё ўзгадаў? У сакавіку месяцы ў публічным поле з'явілася суполка тых, хто валанцёрыць на аб'ектах спадчыны. Гэта не толькі пра Нароўлю, а яшчэ пра іншыя менш заўважныя мясціны. Карацей, хлопцы і дзяўчыны арганізаваліся, каб рэгулярна выязджаць і дапамагаць спадчыне ды людзям, якія з ёй працуюць. Вядома, захацелася паразмаўляць з імі, каб зразумець унутраныя працэсы, матывацыю, планы і параўнаць бачанне гэтага валанцёрскага, так мовіць, рынку спадчыны. Такім чынам, гасцей у нас сёння трое: Александр, Саша ды Алексей. А пачне размову Александр як ініцыятар гэтай ідэі. Як паслухаеце эпізод, не забудзьце падтрымаць праект Вандра. Яшчэ трымаемся і працуем. І ўсё гэта дзякуючы вашай падтрымцы. Спасылкі ў апісанні і на сайце праекта. Ну а мы будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем. Жальцоў у нас у чаце прыкладна 27 чалавек, мабыць, ужо 30. У нас зараз пауза, то я не правяраў. А стала нас ездзяць мінімум 10 чалавек. У нас на кожны выезд 10 чалавек мінімум прыязджала, максімум, мабыць, 15, ад 10 до 15. А гэтыя 10 чалавек, гэта па сутнасці, нейкія даўнія знаёмыя, з якімі ўжо мелася справа па такога кшталту працах? Давайте тады я агулам раскажу, адкуль мы з'явіліся. Мы пісалі ў адным пасце пасля нараўлянскай талакі, хто мы і што мы. Я тады раскажу. Я асабіста валанцёру ў Нароўлі на палацы Горватаў з 21 году, ўжо 5 гадоў. І за гэты час там з'явілася такая вельмі добрая суполка валанцёраў. Раней усе прыязджалі паасобку, калі быў Андрусь Горват на месцы. Ён там быў увесь час, і можна было з ім дамовіцца і прыехаць у любы дзень папрацаваць. Цяпер там іншы фармат, збіраюцца талакі, то бок арганізаваныя зборы валанцёрскія. І гэтай зімой, калі быў перапынак у Нароўлі, так склаліся абставіны, што я вырашыў прапанаваць валанцёрам ездзіць на іншыя сядзібы закінуты. Не толькі сядзібы, увогуле архітэктурныя помнікі. Напісаў запрашэнне, расказаў пра ідэю, мы сустрэліся, меркавалі і ўсе згадзіліся. Гэта было ў лютым. Тады была зіма, ездзіць было немагчыма, бо ляжаў снег. І з сярэдзіны сакавіка мы пачалі ужо ездзіць. Я запытаюсь наконт Нароўлі ўвогуле гэтага пачатку. А якая ваша была матывацыя ўвогуле, як проста асобнай асобы ездзіць у Нароўлю? Мая асабіста матывацыя спачатку была, я чытаў кніжку Радзіва Прудок, мне яна вельмі спадабалася, то я хацеў дапамагчы аўтару з аднаўленнем палаца. І потым, калі пазнаёміўся і з Нароўляй, і з палацам, ён мне вельмі спадабаўся. Тут стала важнай справай для мяне ўжо дапамагаць не Андрусю, а самому палацу, то я працягваю ездзіць. Хай хлопцы таксама скажуць сваю матывацыю. Усе знаёмыя прыблізна 2 гады. З 24 года вось якраз з нараўлянскіх гэтых, як сказаць, талок. Моя матывацыя была прыблізна такая ж. Мне нешта хацелася зрабіць такое, паўдзельнічаць у нейкай агульнай справе на карысць Беларусі, дапамагчы беларускай спадчыне. Даведаўся, што гэта яшчэ неяк звязана з Андрусем Горватам, з кніжкай. Гэта дадатковая нейкая матывацыя. Паехаў першы раз туды летом 24 года. Мне там вельмі спадабалася. Там шмат фактараў, і што такі прыемны гарадок прытульны, і сам палац вельмі цікавы, і мясціны такія там вельмі прыгожыя. І людзі там такія сустрэліся мне вельмі класныя. І карацей, гэта была такая, каханне з першага погляда для мяне Нароўля. Я таксама далучыўся ў 24 годзе, толькі ў верасні, а не летом. І матывацыя першапачаткова, як у Сашы, таксама проста нешта зрабіць на карысць спадчыны, якая страчваецца наша, дапамагчы Беларусі. І
А калі я туды ўжо прыехаў, то я проста зразумеў, што гэта тая суполка людзей, сярод якіх я хачу знаходзіцца і працягваю всю гэтую дзейнасць. Слухайце, а вы ў нароўлі раней былі да гэтай талакі? Я і пра Горвата не ведаў. То бок я прачытаў кнігу Горвата ўжо пасля таго, як я з'ездзіў у нароўлю. Я таксама не быў. Я быў на поўдні Беларусі, самае далёкае это Калінкавіцкі раён, мой тата адтуль. І мне падавалася, што ўжо гэта даволі далёка. А нароўля то бок гэта ўвогуле нейкі такі форпост. І гэта яшчэ ад Калінкавіч там гадзіну ехаць. І туды прыязджаеш і адчуваеш сябе сапраўды як на ўскрайку Беларусі. Цікавае такое пачуццё ў мяне. Александра, вы былі ў нароўлі раней? Да першых талок? Не, да талок не быў. Я так, дарэчы, магу расказаць такую цікавую гісторыю, калі пачалося моя першая паездка, мы з сяброўкай хацелі пазнаёміцца проста з Горватам і як бы склалі маршрут, хацелі заехаць спачатку ў вёску Прудок. І мы паехалі ў Прудок. Там у кнізе расказваецца адзін з персанажаў гэта прадавачка ў краме, то мы пайшлі ў адзіную краму вясковую і спыталі, дзе тут хата Андруся Горвата, а яна ўвогуле не ведала, хто гэта такі і што мы шукаем, што мы тут робім. І карацей потым высветлілася, што мы прыехалі у іншы Прудок. Это быў Калінкавіцкі раён, а нам гэта быў Мазырскі раён, а нам трэба было Калінкавіцкі, то бок зусім у іншую вёску, то потым паехалі у Прудок. Там нам першая сустрэчная жанчына ўжо падказала, проста рукой махнула, вон яна, Горватава хата. Вось, і потым у нароўлю даехалі, а не, да гэтага не быў. Вельмі вялікім натхненнем стала для мяне такі ёсць валанцёрскі рух у Расіі, хранителі руін. Гэта Калінінградская вобласць. Яны займаюцца руінамі кірх і нямецкіх замкаў, которые, кірхі гэта лютэранскія цэрквы, которые засталіся ад Германіі, і ў Савецкім Саюзе яны, пасля вайны было як бы барацьба з усім нямецкім, у тым ліку будынкамі, архітэктурай, вось гэтыя аб'екты яны не атрымалі нейкую функцыю, там асабліва ў вёсках, у нейкіх мястэчках, і як бы на лепшым выпадку былі збожжасховішчамі, нейкімі складамі, і потым проста руйнаваліся. І гэты валанцёрскі рух, яны ўжо 6 гадоў дзейнічаюць. Яны не займаюцца аднаўленнем, яны прыбіраюць унутры, упарадковваюць тэрыторыю вакол і ствараюць, як яны гэта называюць, эстэтыку руін. То бок такі пасыл, што руіна сама па сабе можа быць каштоўнай, галоўнае, каб яна прывабна выглядала, то бок не была засмечаная, забруджаная. А як мы уяўляем руіны, напрыклад, старажытнай Грэцыі ці Великабрытаніі. І яшчэ такі момант, што аднаўленне вось гэтых будынкаў, кірх, напрыклад, увогуле старых зруйнаваных будынкаў, яно не заўсёды апраўдана. Па-першае, помнік – гэта вельмі складаная дакументацыя, праекты, это займае вельмі шмат часу нават людзей, которые гэтым займаюцца. Па-другое, гэта ўсё вельмі дорага. І па-трэцяе, нават калі гэта аднавіць, то цяжка знайсці гэтаму будынку функцыю, каб яго падтрымліваць у добрым стане. Асабіста мая адна з мэт нашага праекту гэта таксама наводзіць такую эстэтыку руін на зруйнаваных цалкам ужо сядзібах, там касцёлах, цэрквах. Мы хацелі выходзіць вось на такія занядбанкі, пра которые я гавару, і у пачатку наша мэта, як я бачу праект, мэта была зрабіць партфоліо, сабраць, то бок паездзіць, дамаўляцца з уладальнікамі, завесці Інстаграм, соцсеткі. Вось мы ў Інстаграме рэгулярна выкладаем справаздачы з нашых паездак, выездаў, што мы робім, пасля, як выглядала, якія працы мы выконвалі, і потым, это ўжо, вось у траўні, мы дамовіліся з 2 аб'ектамі, которые як бы належаць дзяржаве. То бок там няма прыватнага ўладальніка, который гэтым займаецца, яны проста на балансе сельсаветаў, нейкіх раённых адміністрацый, і мы проста званілі, прыязджалі і прапанавалі. Вось мы валанцёры, хочам правесці суботнік, папрыбіраць. І яны нас пыталі, а як вы называецеся, ці вас можна знайсці ў соцсетках. І тут мы ўжо маглі даць спасылку на Інстаграм і як бы
людзі прыймалі рашэнне, глядзелі вось нашу дзейнасць, і у выніку мы атрымалі дазвол. Вось на чэрвень у нас 2 такія выезды запланаваныя. А вось гэтыя два атрыманыя дазволы, гэта са скалькі запрошаных, са скалькі спробаў атрымаць дазвол? З 2. То бок вы, умоўна кажучы, ну там абралі 2 аб'екты і пачалі па іх дамаўляцца, і 100% спрацавала. Так, адзін аб'ект гэта Раванічы, сядзіба Слатвінскіх. Там насупраць сядзібы знаходзіцца дом культуры, калі не памыляюся, так называецца. Ну, як бы мы прыехалі, гэта зручна, гэта гадзіна ад Менску. Сядзіба ў вельмі дрэнным стане, то бок там шмат такой вось працы можна рабіць, проста выносіць смецце. Мы прыехалі, паглядзелі і адразу пайшлі ў дом культуры і прапанавалі. На нас паглядзелі, яны мусілі дамовіцца з райцэнтрам, з чэрвенем. Ну, потым нам перазванілі, сказалі, што можна. А другі аб'ект у нас такі ёсць цікавае знаёмства адбылося. Гэта амерыканец, ён жыве 4 гады ва Ушацкім раёне, у вёсцы пад Ушачамі. Ну, ён першапачаткова напісаў на аккаунт Нараўлянскага палацу, што хоча далучыцца да талакі, і мне дзяўчына, которая вядзе аккаунт, скінула яго паведамленне. Я пашукаў у інтэрнэце, даведаўся, што гэта амерыканец, бо у яго аккаунт называецца «Ушацкая сядзіба», там па-ангельску у інстаграме. То бок ён хоча купіць сядзібу, яна ў вёсцы Арэхаўна, сядзіба Грабніцкіх. І на гэтым тыдні я з'ездзіў ва Ушачы, паглядзеў сядзібу і таксама сувязаўся. Ну, там телефон пазначаны, я не памятаю, якая пасада чалавека, ну, хтосьці з адміністрацыі. Расказаў, што мы пасябравалі з амерыканцам і хочам папрацаваць на сядзібе, ну, то бок папрабірацца. Ну, яна таксама згадзілася. То бок фактычна, ну, другі аб'ект гэта той аб'ект, які хоча набыць, ну, гэта замежнік, так? Так, так. А ён 4 гады жыве і хоча яго набыць і не атрымоўваецца? Якая гэта гісторыя? Ён расказвае, што эта сядзіба выстаўляецца на аукцыён рэгулярна, і ён чамусьці не мог ці то прыняць удзел, ці нейкія там праблемы з дакументамі. Я не ўпэўнены дакладна. Ну, мабыць, яго проста не выбіралі як надзейнага пакупніка. Ну, ён намагаецца дагэтуль, у яго ёсць планы нейкія. Ну, ён пенсіянер ужо, то бок. Ён асеў у Беларусі і вось хоча чымсьці заняцца, і як бы мы так знайшліся з ім, і ён з намі. Пра наднёма хацеў запытацца. Там быў цікавы працэс. Для мяне быццам бы гэта нетыповыя нейкія працы, асабліва валанцёрскія. Гэта праца з артефактамі знойдзенымі. Можаце ўвогуле падзяліцца, што там увогуле адбывалася у наднёмане? Што гэта былі за артефакты? Якая праца з імі вялася? Былі артефакты, знойдзеныя падчас раскопак у наднёмане археолагамі, мабыць, таксама валанцёрамі, я дакладна не ведаю. І мы дапамагалі, апрацоўвалі гэтыя артефакты, там жалезныя розныя нейкія там знаходкі, апрацоўвалі іх ад іржы, а потым апрацоўвалі нейкім там спецыяльным спрэем, там таксама, каб яны захоўваліся. Драўляныя нейкія былі там прылады, працы, якія таксама трэба было неяк зачысціць там і, ну, таксама працаваць. Ну, то бок, усё гэта былі знаходкі, ну, акрамя, мабыць, драўляных. Усё гэта былі знаходкі, якія былі знойдзены падчас археалагічных раскопак у наднёмане. А які наступны лёс таго, ну, той працы, якую вы рабілі? Ну, як нам сказалі, гэтыя, то, што мы там зрабілі, ўсе гэтыя знаходкі, яны вернуцца ў наднёман, там будзе каля брамы, ну, штосьці такого невялічкага музея, мабыць, і там яны будуць як экспанаты знаходзіцца. А наколькі ўвогуле часта, ну, падчас прац самі знаходзілі нейкія артефакты? Ну, мабыць, толькі ў нароўлі. І то, гэта былі артефакты кшталту кавалачкі кафлі. Ну, я памятаю, мабыць, хлопцы нешта дадуць, я не памятаю. Ну, ці старыя цвікі горатаўскія. Так. У Завушы мы разбіралі лядоўню, ну, адкапалі там вельмі вялікі слой смецця і знайшлі цэлую бутэльку. Ну, загуглілі, напэўна, ну, даваенная дакладна, а з якога там, мабыць, з 19 стагоддзя. Ну, такая цэленькая, шкляная, прыгожая, незвычайнага кшталту бутэлька. Ну, мы там пакінулі гаспадарам. Ну, то бок, все тое, што знаходзіцца, вы наўпрост пакідаеце гаспадарам, і далейшы лёс уже там невядома, што плануецца ці робіцца з гэтым. Не, ну, гаспадары зацікаўленыя захоўваць, но мы спадзяемся, што яны там не згубяць дзесьці, там это ўсё будзе неяк там
захоўвацца, кудысьці на это выбіраюць. Я чаго пытаю, бо у людзей рознае разуменне ўвогуле каштоўнасцей. Бо камусьці бутэлька гэта бутэлька, камусьці гэта сведчанне нейкіх працэсаў, якія адбываліся там у гэтым месцы, а хтосьці яшчэ будзе гэта ўспрымаць як прадмет даследаванняў і каб адшукаць увогуле, хто трымаў у руцэ гэтую бутэльку. Ну так, да. На ролю я ведаю, што ўсе артефакты яны вельмі так захоўваюцца, вельмі добра і да гэтага ставяцца вельмі з вялікай павагай. І плануецца ў будучыні з гэтым нешта там таксама рабіць, з усімі гэтымі знаходкамі. Закрануў тэму даследаванняў, хацеў запытацца пра розныя накірункі працы. Вось, на сённяшні момант, па сутнасці, дзейнасць яна вся засяроджана на фізічнай працы, то бок, гэта такі валанцёрскі рух з пункта гледжання фізічнай працы. А што скажаце ўвогуле пра даследчую валанцёрскую працу па тых жа палацах, сядзібах? Ці разважалі вы пра гэта ў вашай суполцы? Ты маеш на ўвазе не такую даследчую працу, як там звязана з артефактамі знойдзенымі, а нешта там гістарычнае? Умоўна кажучы, праца ў архіве, напрыклад? Напрыклад, і праца ў архіве. Не тое ж, напрыклад, а ў тым ліку. Узяць тую ж, не ведаю, той ж Наднёман. Вы там былі і працавалі фізічна, бо патрэбны рукі, каб штосьці зрабіць на месцы. Дапамагчы з артефактамі, магчыма, дзесьці там дапамагчы з тэрыторыі, і гэтак далей. То бок патрэбны рукі. Але ж усё тое, што адбываецца вакол аб'ектаў спадчыны, гэта не выключна фізічная праца. Бо можна ўсё навесці гэту ўсю прыгажосць, але каштоўнасці будзе зеро. Бо будуць сцены, будзе ўсё там адноўлена, але якая каштоўнасць ад гэтага, калі мы не можам нічога распавесці пра гэты будынак. І таму, па сутнасці, тыя ўладальнікі сядзібы палацаў, якія займаюцца аднаўленчымі працамі, яны не тое, што мусяць, але варта таксама весці і даследчы накірунак працы. Умоўна кажучы, все тое, што рабіў Андрусь Горват у кнізе «Дом», гэта той самы даследчы накірунак працы, які дадае велізарны пласт каштоўнасці для нароўлі. Бо не было б гэтай працы, мы, па сутнасці, глядзелі б на пласт нароўлі як нейкі аб'ект, дзе час ад часу з'яўляецца некая талака. Што мы яшчэ больш бы ведалі пра гэта? Нічога. Так, але ж, мне здаецца, Горват таксама ж пісаў, што гэта велічэзны труд, у сэнсе таго, што колькі часу ён правёў у гэтых архівах і пошуках гэтых гістарычных нейкіх даведак і так далей. У нас крыху іншы напрамак, мабыць. Мы больш збіраемся на выходных і працуем, потым вяртаемся да сваіх там нейкіх спраў. Мне здаецца, калі працаваць пра тое, што ты кажаш, у гэтым накірунку, там трэба хадзіць у бібліятэкі, архівы, а людзі большасць працуюць на тыдні, і, мне здаецца, пра гэта не абмяркоўвалі нават. Пра гэту частку. Александр Алексеев, можа, у вас нейкія былі думкі без абмеркаванняў, але там на ўзроўні думак? Пакуль што не было. Звычайна гэтымі справамі, на тых сядзібах, дзе мы былі, ўсё ж такі займаюцца ўладальнікі. То бок, калі гэта даследаванне палаца, напрыклад, каб яго адрэстаўраваць такім чынам, каб ён быў гістарычна правільны, то гэта ж усё адно трэба ўсё сагласаваць. Таму ці будзе карысная менавіта нашая справа ў гэтым напрамку, мне падаецца, не вельмі. Лепей, каб гэтым займаліся тыя людзі, хто мае адпаведныя навыкі, адукацыю і гэтак далей. Канкрэтна па даследчыцкай працы у мяне думак не было, але на апошняй талацэ ў нароўлі я пазнаёміўся з архітэктарам, который займаецца аднаўленнем палаца. Ён вельмі цікавы чалавек, і ён падказаў, што мы можам на некаторых аб'ектах рабіць супрацьаварыйныя нейкія рухі з працы, которые не патрабуюць кваліфікацыі там нейкай спецыяльнай, нейкіх навыкаў. Ён вельмі дасведчаны чалавек, кажа, што ёсць даволі простыя варыянты, як спыніць, напрыклад, разбурэнне даха,
на будынку, бо калі там на даху з'яўляецца маленькая дзірачка, то яна неўзабаве павялічыцца, і потым даху не будзе, і будзе голая руіна. Гэта наконт супрацьаварыйных. А наконт даследчыцкіх, так было файна ставіць, ведаеце, такія нейкі, не тое, што шыльда вісіць на будынку, а такі знак перад, як бачылі мы ў розных зноў краінах, знак перад будынкам, дзе б была кратка напісана яго гісторыя, нейкі здымак, малюнак, як ён выглядаў. Хаця б вось так, каб чалавек, который наведвае месца, каб мог 5-10 сказах азнаёміцца, што гэта за будынак. Мы пакуль да гэтага ўзроўню не дайшлі, гэта проста як варыянт магчымы. Зразумеў. А вось па тых аб'ектах, дзе вы былі, на вашу думку, наколькі вы лічыце іх даследаванымі? Вы ж так ці інакш, я так разумею, там чытаеце нешта, глядзіце перад тым, як ехаць, ці база як некая ўжо ёсць да гэтага. Мабыць, ёсць некае меркаванне агульнае па кожным аб'екце. Я б сказаў, што па-рознаму, насамрэч. Ёсць аб'екты, дзе шмат інфармацыі, напрыклад, у Жамаслаўі, там, проста такі пласт. На некаторых аб'ектах інфармацыі паменей, але, мабыць, у тым ліку, таму што яны не настолькі маштабныя, магчыма. Яны ж усё ж такі розныя аб'екты маюць розны маштаб, і да іх розная цікаўнасць. Вось падчас працы над днём мы таксама ж былі ў музеі ва Ўздзе, і не магу сказаць, што там прям шмат інфармацыі пра наднёманскі і пра днёманскую сядзібу, але там ёсць пра Наркевіча Ёдкаў нейкія звесткі, нейкія інфармацыя. Не вельмі шмат, але нешта. Тут я хочу зрабіць рэверанс у бок уладальнікаў гэтых сядзіб, которые нас прымаюць амаль што на кожнай. Нам ладзілі экскурсію, альбо сам уласнік, альбо нейкі яго чалавек, который прысутнічаў падчас нашых прац. Экскурсіі даволі падрабязныя, нейкія больш за гадзіну займалі гісторыі, аповеды. Першая сядзіба мы ездзілі ў Асташна, нам увогуле прыслалі PDF-кнігу пра гісторыю сядзібы, брашуру, скажем так. Зразумеў. У меня крыху іншае меркаванне, але калі вы лічыце, што не даследаваны, то окей. Мне цікава ўвогуле яшчэ меркаванне слухачоў, якія паслухаюць, магчыма, хтосьці падзеліцца думкамі, бо падзелюся сваім меркаваннем, я лічу проста іх недаследаванымі. Всё тая праца, якая ёсць, там і тое ж узгадныя музеі, гэта калісьці знойдзена, і быццам бы ёсць тое, што можна дадаць, умоўна кажучы, на нейкі сайт накшталту там Планета Беларус ці там на старонку Вікіпедыі, але ж гэта не, я не лічу, што гэта там некае шчыльнае глыбокае даследаванне. Гэта такая караценькая альбо не караценькая даведка пра тое ўсё, што адбывалася. Але дзе пачытаць пра райца і што ўвогуле там, што гэта за вёска, што там адбывалася і які лёс увогуле ў сядзібы, мне, шчыра кажучы, невядома. Я згодзін з тым, што ў розных аб'ектаў розныя аб'ёмы інфармацыі, розная ўзгаднасць у архівах, але тым не менш нават у дробных вёсак можна нешта шукаць і адшукваць, тым больш, што ўсё больш і больш інфармацыі з'яўляецца праз калі не дыджыталізацыю саміх архіўных спраў, то хаця архіўных фондаў, дзе можна адшукаць нейкія крыніцы, дзе можна гэта пашукаць. Я чаго ўзгадваю пра Нароўлі, пра Горвата, гэта добры прыклад, мастацкі добры прыклад, што можна штосьці даведацца пра Нароўлю. Па Жамыслаўлю таксама там Алеся Гурская працуе над гэтым. І гэта добра. Але ж я разумею, што проста інфармацыі так шмат, што дакладна не хапае аднаго чалавека, каб гэтым займацца. Таму у мяне ўзнікла думка, мабыць, у вас нейкія былі абмеркаванні да гэтага, што клёва фізічная праца, але калі б яшчэ падаследаваць інтэлектуальна, і, мабыць, у кагосьці там, не ведаю, ёсць імпэт, ёсць час, ці ўвогуле ёсць людзі, якія
гатовыя далучыцца да агульнай супольнасці, але праз адсутнасць часу ездзіць кудысьці, альбо ўвогуле можа нехта там не ў Беларусі знаходзіцца, то яны там маглі б спрычыніцца там да інтэлектуальнай працы. Ну, карці, вось такія думкі. Роман, гэта вельмі добрая прастора для наступных валанцёраў, валанцёрскай суполкі, которая вось будзе займацца даследаваннямі. Мы, бачыце, займаемся, вось, як вы кажаце, рукамі, фізічнай працай, мы дапамагаем як бы менавіта будынкам, выгляду будынкаў, а даследчыцкая, то это не для іншых, напэўна. Хацеў бы запытацца ўвогуле пра той рынак аднаўленчых прац, тое поле, якое існуе ў Беларусі. Самым гучным прыкладам за апошнія 5 гадоў гэта была Паланечка. Ну, з першым такім гучным прыкладам Паланечка, пасля вось Нароўля, і з'яўляліся дробныя асобныя такія выпадкі, і куплялася сядзіба ў Агарэвічах пад Ганцавічамі, і ў асада Дзедзіна, і ў Геранёнах млечарня была, у сінагога ў Слонімі таксама была. І вось склалася у мяне такое ўражанне, што калі прыватная асоба набывае, ну там ёсць нейкія думкі набыць гэты аб'ект там спадчыны, то заўсёды ідзе разлік на нейкі валанцёрскі рух і талаку. Ці то фізічная праца, ці то грашовая праца. Як вы лічыце, наколькі гэта прымальна ўвогуле? Ці няма тут нейкай такой вось нахабнасці, што я набуду аб'ект, і там знайду валанцёраў, якія будуць працаваць? У мяне такога адчування зусім няма. Як мінімум таму, што ніякія валанцёры не змогуць назбіраць столькі грошай, каб аднавіць гэта ўсё, таму што гэта менавіта прафесійная праца. Спачатку ж ствараецца праект, ён узгадняецца. Ну, то бок, напрыклад, наша праца звычайна, яна не датычыцца менавіта рэстаўрацыі. Звычайна мы больш дапамагаем, ну, умоўна прыбраць, ці мы дапамагаем, калі гэта тычыцца рэстаўрацыі, то мы ўжо дапамагаем прафесіяналам, будаўнікам, якія там працуюць. І там заўсёды ёсць прараб. І на тых аб'ектах, на якія мы ездзілі, ну, я таксама, можа, Саша падкажа, таму што ён больш звязваўся з уладальнікамі, але мне не падаецца, што яны разлічваюць на валанцёраў. Ну, яны, можа, не разлічваюць, але гэта проста прыемная нейкая, ну, дадатковая праца, якую могуць зрабіць людзі, такая, ну, непрафесійная, мабыць, некваліфікаваная, але ўсё роўна на гэтым можна сэканоміць нейкія грошы. Ну, тым больш, нас ніхто не прымушае ездзіць, і, як кажуць, з міру па ніткі, і чым можам, тым паможам. Таму я лічу, што гэта добра, што людзі, набываючы нейкія аб'екты, яны, ну, дзесьці, мабыць, у падсвядомасці думаюць запрасіць валанцёраў ці там аб'явіць нейкі там збор сродкаў. Чаму не? Гэта ж агульнабеларуская, мне здаецца, справа. Не думаю, што там гэтыя уладальнікі, яны там разлічваюць, там, не ведаю, там заробіць шмат грошай адначасова на гэтым. Гэта шматгадовая праца, якая можа аб'ядноўваць людзей. Як Нароўля — гэта добры прыклад гэтага. А праз тое, што Нароўля — гэта адзіны прыклад, ну, там, если взять Жомыслаўль той же самы, ці там, а што яшчэ? Ну, над днём, але ён цішком ідзе, гэты прыклад. Тое, што гэтыя прыклады адзінкавыя, гэта не робіць выключэннем з правіл? Ну, яны адзінкавыя, ну, але ж разумееце, што аднаўленне вельмі цяжкі і вельмі такі павольны працэс, і шмат пытанняў, шмат узгадненняў трэба рабіць, шмат чаго трэба, ну, даведвацца, высвятляць і так далей. І гэта вельмі цяжкі. Мы ўжо, як тыя, хто, як, скажем так, ізнутры гэта крышачку можам бачыць, ну, мы разумеем, што гэта прост, ну, нейкі неверагодная, мне здаецца, праца. І в сэнсе грошай, і в сэнсе часу, і в сэнсе нейкага досведу, якім павінны, ну, які павінны мець тыя будаўнікі, ці там прарабы, ці там архітэктары, ці там, я бачу тыя план, ці як это, напрыклад, даху того нараўлянскага, там на 20 таких аркушаў формата А2, напэўна, все это там распісана было. Ну, вельмі вялікая павага ў мяне да такіх прафесіяналаў, якія гэта робяць.
такую працу. Таму то, што мы робім, гэта кропля ў моры. Ну, калі б гэта было нахабна, то проста людзі б не ездзілі, ніхто б не збіраўся дапамагаць. Валанцёраў бы ніякіх не існавала. Я вось па нашых усіх аб'ектах магу сказаць, што на кожным аб'екце гаспадары нас вельмі гасцінна сустракалі. Гэта было і харчаванне, дзесьці забяспечвалі жытлом, дзе мы спыняліся на ноч, і экскурсія. То як бы у меня было такое адчуванне, што мы мусім наадварот больш працаваць, каб адплаціць вось тыя іх выдаткі на нас, разумееце, што і час, бо часам людзям прыходзіцца прыязджаць спецыяльна у вёску, ну, на аб'ект, бо яны там не жывуць, каб нас сустрэць, каб нам нешта расказаць, паказаць, а мы ж як бы стараемся як мага больш зрабіць, але калі вось чым лепей нас прымаюць, тым больш і мы павінны як бы адпрацаваць. Як што, я не казаў, што тыя аб'екты, на якія вы ездзілі, яны падсвядома нахабна працуюць. Ну, бо я да гэтага папярэдзіў, што хацеў запытацца ўвогуле пра ўвесь агульны рынак. Ну, чаму у меня з'явілася такое пытанне? Калі ёсць некалькі паспяховых прыкладаў, дзе існуе працэс талакі, а гэта паланечка і нароўля, то у іншых з'яўляецца некая надзея, што я набуду некую сядзібу ці там некі аб'ект спадчыны, і да мяне таксама паедуць. То бок гэта выглядае як працэс, які досыць лёгка можа пайсці. І на гэтым трымаецца працэс. Гэта ўсё добра, калі там ёсць развагі пра грошы, пра прарабу і гэтак далей, але ж паланечка спынілася, і людзі туды не ездзяць, і працэс стаіць. Вось. Таму, а чаму я згадаў там розныя прыклады? Сядзіба ў Агарэвічах пад Ганцавскім раёне, ёсць сюжэт, дзе новыя ўладальніцы гэтай сядзібы распавядаюць, што яны хочуць там бачыць, і распавядаюць гэта ўсё з нейкімі развагамі пра тое, што вось сумеснымі працамі мы гэта ўсё зможам зрабіць. І гэта можна досыць лёгка прадаваць. Гэта ж наша беларуская спадчына. А давайце ўсе разам гэту беларускую спадчыну і адновім. Ну і вось праз гэтыя нейкія такія ружовыя акуляры хтосьці на гэта вядзецца і таксама вось падтрымлівае. А фактычна ўсё гэта спыняецца ў той момант, калі спыняецца падтрымка вось ад звычайнага чалавека. Ну, ёсць нейкія іншыя яшчэ прычыны, чаму спыняліся гэтыя працэсы, але Агарэвічы, асада Дзедзіна, паланечка, геранёны, гэта там тыя прыклады, якія там зараз узгадаў. Сінагога ў Слонімі. Яе набылі, щоб пасля яе адабралі. Бо ніякіх працэсаў няма, там кватэра была прададзена, але ж нічога не адбывалася. І адкрываўся рахунак, на які трэба было збіраць грошы, нічога не збіралася, і вось, спыніўся працэс. Таму праз паспяховыя прыклады мне падалося, падаецца, гэта у сучасным стане гэта ўсё адбываецца, што ўсё досыць прывабна выглядае, што вось я набуду сядзібу некую, а людзі падцягнуцца і дапамогуць мне гэта рабіць. Магчыма, вы ўвогуле не бачылі гэта, і, магчыма, гэта я сабе прыдумаў. Ну, нават прыклад нароўлі, мне здаецца, яго нельга назваць такім прям нейкім паспяховым, у тым сэнсе, што там праца яшчэ на шмат гадоў і на шмат ідзе. Але ж праца ідзе. Яна ідзе, але я лічу гэта паспяхова. Ідзе, мабыць, не так хутка, як хацелася б, мабыць. Гэта ўсё вельмі павольна робіцца. Павольна, але працэс ідзе, і, карацей, тут паспяховасць, магчыма, яна вымяраецца ўсё адносна, бо, адносна чаго мы лічым гэта паспяховым, бо адносна беларускага рынку, так, працэс ідзе, з'яўляюцца рэгулярныя нейкія навіны пра тое, што зроблена нешта там, то бок ёсць пэўная інфармацыйная падтрымка ўсіх працэсаў, і гэта паспяхова, гэта клёва. То бок мы бачым, што працэсы ідуць, працэсы не спыняюцца. То бок, калі мы будзем рэгулярна туды ездзіць, то мы будзем бачыць адрозненні. То там дах з'явіўся, то там уже прыступкі бачны там да фасаду, то там уже адкапалі буркаланку вакол сцен, і гэтак далей. Таму, палац нароўлі гэта, на мою думку, гэта клёвы прыклад. Глядзіце, дах у нароўлі рабілі збольшага не валанцёры. І брукаванку нядаўна адкапалі таксама не валанцёры.
То бок я просто хочу сказаць, што праца там ідзе як мінімум не толькі таму, што туды ездзіць валанцёры, а таму што і ўладальнікі таксама укладаюцца. Калі б яны не укладаліся, ну даха не было. Так, таму я лічу гэта паспяховым. Чаму я і казаў, што гэта я пытаюся пра ўвесь рынак, што гэта не датычна тых прыкладаў, дзе вы былі у сялякім выпадку, калі размова пойдзе у нас пра жымыслаўлю, пра нароўлю. Гэтыя два прыклады так, там працы ідуць, там працы не спыняюцца і гэта клёва. Але ж агульная карціна ў меня вось такая склалася. І тут адразу запытаюся, а сама патрэба ў валанцёрах увогуле, як лічыце, гэта нешта натуральнае для прац па тых жа сядзібах, палацах, ці гэта такія хібы, стаўлення да культуры, там з боку, не ведаю, ці то людзей, як увагі да аб'ектаў, тых, хто набывае, ці там увогуле дзяржавы. Гэта натуральна, ці гэта хібы вось працэсаў? Мне здаецца, гэта натуральна даволі. І для ўладальнікаў, якія, напрыклад, займаюцца працэсам аднаўлення, і калі яны бачаць, як там, напрыклад, 20 умоўна, чалавек гатовы прыехаць, проста дапамагчы вытраціць свой час. Мне здаецца, для гэта таксама нейкі для іх стымул таго, што яны робяць нешта правільнае, то што людзі едуць і яны небыякавыя. Яны не лічаць, што гэта навошта там. Не, яны едуць. І для ўладальнікаў, мне здаецца, вось то, што Саша казаў, што людзі прыязджаюць, ўладальнікі могуць праехаць, бо яны не жывуць, каб правесці экскурсію, пачаставаць, ежу нейкую прапанаваць. Бо гэта таксама для іх важна, каб бачыць людзей, якім таксама, як і ім, гэта неабыякава, тое, што яны робяць. Бо, мне здаецца, часам можа так адбыцца, што калі ты нечым такім займаешся, і ты не бачыш нейкага выніка такога, доўгатэрміновым варыянце, то ты можаш падумаць, навошта, можа, мне это не трэба рабіць. А калі ты бачыш, як людзі прыязджаюць, мне здаецца, гэта цябе натхняе больш. Вы ведаеце, мне падаецца, вось аднаўленне гэтых закінутых нашых сядзіб, яно само па сабе это нейкая альтруістыка, таму што гэта вельмі складаны працэс і вельмі дарагі. І ўладальнік, нават калі ён адновіць, то у нароўлі, напрыклад, я не ўяўляю, якім чынам можна зарабляць, ці на іншых сядзібах. То бок, як і гаспадар укладаецца, таму што яму за гэта баліць, яму гэта важна. Нам назвалі, напрыклад, у Жымыслаўлі смету аднаўлення палаца. Гэта не ў эфіры будзе сказана такая сума. То бок, я думаю, гэта такі абаюдны працэс. І ўладальнік, як альтруісты, валанцёры, у нашай рэчаіснасці ж няма такога, што нейкі бізнесовец прыедзе і сам увесь працэс зробіць, па-першае. Па-другое, мы, як валанцёры, мы не выконваем нейкую, збольшага, кваліфікаваную, мы робім некваліфікаваную працу, дапамагаем ўладальнікам зэканоміць, і самім вучыцца да працэсу аднаўлення, плюс яшчэ турыстыкам, мы наведаем новае месца, пазнаёмся з новымі людзьмі. Я думаю, гэта нармальны працэс. Вы зараз узгадалі пра бізнесоўца, і вось, гэта па сутнасці, для мяне гэта выглядае таксама вось гэтай хібаю, бо я пагаджаюся з тым, што гэта натуральны працэс з аднаго боку, а з іншага боку, бізнесовец ты мог бы увогуле знайсцісь бізнесовец, якому баліць занадта за культуру, за спадчыну, і вось ён бы наняў бы людзей на некваліфікаваную працу, каб яны за грошы ўсё зрабілі бы. Але ж такіх людзей альбо не шмат, альбо яны занадта не публічныя. Хаця, шчыра кажучы, я не ведаю. Я пра людзей з вялікімі грашыма, якія вось гатовы пацягнуць гэтую смету Жымыслаўля. І так пацягнуць, што без перабояў ішоў працэс адбываўся. А хіба якая тут? Бо не баліць, відаць, ці няма прыярытэту, бо, як вы сказалі, што гэта дакладна непрыбытковая гісторыя. То бок гэтае ўкладанне, гэта дакладна выдаткі, калі разглядаць некую юніт-эканоміку аб'екта, так мовіць. Конечно. І як ты казаў, такіх людзей не шмат, і яны могуць быць не публічныя. Слухайце, а у вас не было думак ці разгавораў у супольнасці вашай, каб увогуле набыць нейкі аб'ект спадчыны
і сканцэнтраваць усе свае намаганні на пэўным аб'екце. Ну, у аднаго чалавека ёсць думка набыць сядзібу Олішаў, якая вось зараз на аўкцыёне павінна быць. Ну і мы пакуль што вядома жартуем, што мы туды паедзем, але ну, калі яна ўсё ж такі набудзецца, то мы будзем туды ездзіць, вядома. Пра канцэнтрацыю гаворкі не было, але я думаю, што гэта будзе адзін з прыярытэтных аб'ектаў. Слухайце, людзі паслухаюць і зададуцца пытаннем. Вось вы ж на выходныя ездзіце, на суботнікі, так мовіць. Але ж калі працаваць 5 дзён на тыдні, застаецца 2 выходных, і быццам бы гэтыя выходныя, ну, было б супер правесці там, ну, не то, што супер, а для кагосьці прыярытэт там адпачыць, ці там, не ведаю, правесці час з сям'ёю, там, ці сябрамі і гэтак далей. І вось у людзей можа выклікаць гэта непаразуменне, што выдаткаваць адзін з 2 сваіх выходных на тое, каб паехаць яшчэ і працаваць 6-й дзень. А што вы ім адказалі такім людзям? Ну, у мяне ёсць цытата ад аднаго майго выкладчыка з універсітэта: адпачынак — гэта змена роду працы. І гэта сапраўды так. Ёсць людзі ў нашай суполцы, якім выезды на валанцёрства — гэта адпачынак пасля офіснай руціны, вось усяго таго, што у іх у горадзе адбываецца 5 дзён на тыдзень. Больше же людзей, хто ездзіць, яны ўсё ж такі не фізічна працуюць, правильна ж, падчас тыдня. Таму для іх гэта, як Лёша кажа, выдатны спосаб змяніць род працы. Можем сказаць, што мы можам ездзіць не толькі на 6-й, а яшчэ і на 7-й дзень. Мы на 2 дні таксама ездзім, і на ўвесь чэрвень у нас у планах вось цалкам уікенды ездзіць. Но я рабіў такую аналогію вось са спартовымі заўзятарамі, напрыклад, которые... Ну, Беларусь не самая буйная вялікая краіна па плошчы, але там той же России ці ў еўрапейскіх краінах там могуць ехаць там 1000 кіламетраў, каб паглядзець 90 хвілін гульні, калі каманда яшчэ можа прайграць, і яны выдаткоўваюць таксама грошы і на праезд, і на жытло, і на ўсё, ну, і так далей, на харчаванне. Ось. Ну, у кожнага свае хобі. Нам падабаецца на сядзібу ездзіць. Ну не, я не думаю, што гэта нармальна. Гэта вельмі мне насамрэч дзіўна, вось колькі людзей гатовыя выдаткоўваць свой час і энергію, каб папрацаваць у выхадныя. Але, ну, сапраўды, вось калі сустракаліся, дакладне так, калі я пытаю пра матывацыю, то многія людзі кажуць, што ім трэба вось развеяцца пасля офісу. І нават тыя рэстаўратары, которые працуюць там у сваіх майстэрнях, ім хочацца на свежым паветры пабыць там, пабавіць час. Ну, гэта ж не толькі праца, што мы прыязджаем, вось мы працуем там 7 гадзін і ўсё. У нас вельмі добрая кампанія, мы так усе пасябравалі. Пасля працы у нас нейкі там вольны час, пікнік, мы можам дзесьці там пасмажыць мяса ці нешта такое. Ось у нас ёсць перапынак на абед, дзе мы можам пахадзіць па прыгожых мясцінах. Там гэтыя сядзібы, яны звычайна ля вады, то ідзем на возера, на раку. Ну, калі застаемся на ноч, то таксама вечар некая цікавая праграма ў нас. Ну, людзі ездзяць, значыць, гэта цікава. Зараз ўсё цяплей, лета. Ці ёсць хваляванне за тое, што ў людзей з'явіцца альтэрнатывы на тое, як правесці час на выходных? Ну так, зараз перыяд лецішч, вёсак, агародаў. Калі вас будзе не 10, не 15 чалавек, а 5, гэта наколькі ўвогуле паўплывае на матывацыю вашу? Я не думаю, што нас будзе 5. Нам вось за травень напісалі 4 падпісчыкі, што хочуць далучыцца, бо гэта цалкам новыя людзі, которые таксама могуць прыцягнуць под сваіх знаёмых сяброў. То бок патэнцыял у нас это не 10 чалавек, нас вось зноў жа ў чаце там больш за 20. І вось на гэтыя аб'екты, што я узгадаваў, на Раванічы асабліва, вось вы пыталі, Раман, ці мы хочам набыць сядзібу і зрабіць з яе нейкі вось вокладку нейкую. Ну, набываць Раванічы мы не хочам, але зрабіць такім асноўным месцам, вось Раванічы, гэта было б вельмі добра, таму што, па-першае, гэта блізка ад Мінску, а па-другое, ну, я маю на ўвазе сядзібу слатвінскіх у Раванічах, а па-другое, ну, яна ў досыць дрэнным стане сама сядзіба, і
То есть каб яе расчысціць, то розніца будзе вельмі заўважная. Каб ёй дапамагчы і была каб зрабіць гэтую розніцу. То я спадзяюся, што на гэтыя прабачце, што на гэтыя выезды вось у Раванічы мы нейкім самым моцным складам зможам выехаць у чэрвені, каб там удар 2 дні папрацаваць. А вось гэты выбар, які паў на Раванічы, гэта быў такі без спрэчак і без абмеркаванняў, то бок не было ніякіх альтэрнатыў адносна Раваніча, бо фактычна там хапае розных там зруйнаваных аб'ектаў вакол Мінска. Альтэрнатывы былі. У нас увогуле ў камандзе ж таксама ёсць людзі, которые ў планечцы валанцёрылі, і вось Саша можа расказаць пра свае беларускія таксама на аб'ектах валанцёрства. Мы зрабілі мапу з руйніраваных аб'ектаў, дзе не вядзецца рэстаўрацыя. Колькі мы там маглі нанесці, іх там трошкі за 50 у Беларусі, што мы змаглі ўзгадаць. І Раванічы, так атрымалася. Мы неяк выпадкова проста паехалі сярод тыдня, там у свабодны дзень, паглядзець стан сядзібы і паспрабаваць дамовіцца. Некалькі чалавек, паехалі і дамовіліся. Іншыя ёсць аб'екты, ёсць, але, мабыць, яны нейкія менш каштоўныя выглядаюць, альбо ў лепшым стане. Вось неяк так. Слухайце, з'явілася думка, а вось Раванічы гэта ж фактычна не прыватная асоба, гэтым усім валодае, то бок няма той асобы, якая бы вас прыняла б, там пачаставала, ды пасцеліла пложак. Ці не было б думкі там ввогуле набыць некую хату за базавую, каб гэта было хабам, дзе там быў, не ведаю, там і інвентар ляжаў, і было б месца адпачынку, каб увогуле, калі ёсць аб'ект такі, на які хочацца зрабіць некую стаўку, то каб дапрацаваць інфраструктуру вакол гэтага аб'екта. Мне здаецца, пакуль ще рано пра гэта думаць. Калі, напрыклад, мы там з'ездзім 1-2 разы там тыя, напрыклад, Раванічы, тады можна пра гэта думаць. Але ж не, наўрад ці. Мне здаецца, можна дамаўляцца і так там з мясцовай нейкай адміністрацыяй ці ўладамі там нейкімі мясцовымі. Я спадзяюся, яны не супраць будуць, калі мы там будзем размяшчаць нейкія там інструменты ў іх, там, напрыклад, прылады працы там ці штосьці такое. Пакуль што думкі былі толькі пра прычэп, таму што у машынах шмат інвентара не павозіш, асабліва калі вось мы паедзем у Раванічы, напрыклад, і невядома, ці выдадуць нам там нейкі інвентар, працы там няма. Моя любімая заняпанка ў Беларусі гэта касцёл Святой Веранікі ў селішчы, і там насупраць касцёла хата, напісана «прадаецца». Я тэлефон выпісаў на всялякі выпадак, і вельмі хочацца дабрацца да селішча менавіта з валанцёрствам. Я нядаўна выязджаў, таксама глядзеў сітуацыю. Я зноў паўтаруся, у нас няма мэты рэстаўрацыі, у нас няма магчымасцяў, і это не наш трошкі маштаб, але там вельмі шмат бітай цэглы у касцёле ўнутры, плюс абваліўся гэты кляштар, который побач. Плюс, вось што казаў нам знаёмы архітэктар наконт даха, там ёсць дзіравы дах у касцёле, ён пакуль яшчэ ёсць, але з дзіркай. І вось, мабыць, нешта ў гэтым плане можна паспрабаваць зрабіць у касцёле. Але мы пакуль не выйшлі на каталіцкую царкву, хто там валодае, пакуль мы не дамовіліся, але на чэрвень я паспрабую гэтым заняцца. Зразумеў, у вас ёсць планы на чэрвень, а далей, ліпень-жнівень, ужо ёсць нейкія думкі? Насамрэч, у нас вельмі шмат прапаноў, можна сказаць, ад аб'ектаў, то бок знаёмых, альбо знаёмыя гаспадары, альбо нейкія выходзяць на нас самі. Вось вы казалі геранёны, што там заняліся працу малачарні, але яны нам напісалі на Інстаграм і запрасілі папрацаваць. Плюс на ўсіх аб'ектах, дзе мы ўжо былі, там працы вельмі шмат, хапае. Можна хоць год на адзін аб'ект прыязджаць. Планы наши, канешне, мы пасля чэрвеня таксама працягваем, калі ўсё будзе ў парадку. Мабыць, я асабіста ў ліпені не змагу ездзіць, я буду заняты, я не ведаю, ці без мяне будуць паездкі, але жнівень мы павінны ездзіць, і ўвогуле да снега план ездзіць, пакуль надвор'е будзе дазваляць. Зразумеў. А вы калі вяртаеце, вось дзень працуеце і пасля вяртаеце там да хаты, з якімі пачуццямі дарога праходзіць? Гэта стома ці што? Ці там гэта радасць ад спрачынення да нейкай працы па сядзібе? Што ўвогуле ў галаве у вас? Канешне, это больш на натхненне, там ніякай стомы. Наадварот, гэта такая, ведаеш, як
заряд такі добрых эмоцый, такіх пазітыўных. Мяне звычайна наадварот сумы з'яўляюцца, што вось зноў я тыдзень не буду видецца з гэтымі людзьмі. Ось у мяне такое з'явілася адзін раз падчас працы ўжо мыслі дзесьці у сярэдзіне дня. Я зловіў сябе на думцы, што трэба цаніць кожны момант вось знаходжання ўжо з кампаніі нашай гэтых прац, таму што гэта ж усё зараз там праз некалькі гадзін скончыцца, мы раз'едземся і потым зноў трэба тыдзень чакаць. Вось таму ж дарога назад для мяне таксама гэта сум, што трэба чакаць наступныя 5 дзён да паездкі. Слухайце, а да вас далучаюцца падчас працы нейкія мясцовыя жыхары? Да, на днём они далучались, до рэчы. А як яны ўвогуле ўспрымалі дзейнасць? Тое, што людзі, якія ўвогуле не паходзяць з гэтай вёскі, умоўна кажучы, яны прыехалі і тут нешта робяць. Ну, так як яны там таксама валанцёраць, і, як я разумею, не першы год, то яны добра ставіліся да нас. Бо яны бачылі і раней валанцёраў, там, якія прыязджалі туды, і самі яны туды ездзяць, як мы зразумелі, там некалькі разоў на год. Таму яны добра ставяцца. Ну, але былі адваротныя прыклады, калі мясцовыя людзі не разумелі увогуле, навошта мы ездзім. Яны не маглі паверыць, што мы робім гэта без грошай, што нам не плоцяць. Яны ніяк не маглі гэта паверыць, што мы едзем там праз усю краіну. Гэта іх так здзіўляла, што... А вы іх неяк пераконвалі ў тым, што гэта шчырая некая матывацыя ад душы? Так, мы іх пераконвалі, але яны ўсё роўна не хацелі ў гэта верыць. Мне здаецца, на дагэтуль. Я зараз пра Нароўлю кажу. Бо там, гэта ж як у горадзе знаходзіцца, там шмат мясцовых, хто ходзіць туды-сюды. І яны, мне здаецца, дагэтуль не вераць, што гэта робім бесплатна. Цікавенька. Слухайце, хацеў задаць такім апошнім пытаннем. Хто паслухае, зацікавіцца ўвогуле, як далучыцца ўвогуле да вашай супольнасці? Наколькі яна закрытая? І ці можна ўвогуле туды трапіць наўпрост з вуліцы? Мы адкрыты для ўсіх. Пашукаць у інстаграме валанцёрства на сядзібах. Мы будзем рады ўсім удзельнікам. Дарэчы, вось наша назва валанцёрства на сядзібах — это тэхнічная назва. Мы не прыдумалі нейкую, не змаглі ўзгадніць шляхам выбараў назвы, не змаглі прыдумаць нейкую трапную, то спыніліся пакуль на гэты, проста каб быў інстаграм. І мы на сядзібах не спыняемся, мы ездзім і на іншыя каштоўныя аб'екты. Нам проста напісаць у прывату асабістыя, і мы раскажам нашы планы, і як нас далучыцца. А што ўвогуле патрэбна мець ці чым валодаць, каб далучыцца? Насамрэч нічым. Было б файна мець машыну, таму што да шмат якіх месцаў цяжка дабірацца, але увогуле нічога, проста працоўнае адзенне і ўсё. Патрэбна мець толькі энтузіазм і бадзёры настрой. Зразумеў. А тыя, хто валодае сядзібамі, ці там ёсць нейкія думкі там набыць сядзібу там ці яшчэ нешта, карацей, тыя, хто хацеў бы, каб да іх далучыліся валанцёры, каб дапамаглі ў нейкай працы, гэта таксама можна пісаць вам з прапановамі? Прыязджайце да нас, мы вас пачастуем гарбатай, правядзем экскурсію, ложак расстелім, пасцелім, значуеце, ці як адбываецца? Наколькі вы адкрыты для прапаноў? Мы вельмі адкрыты для прапаноў і будзем вельмі радыя, калі нас хтосьці запросяць, калі гэта будзе цікавы аб'ект і карысная праца, которую мы можам зрабіць. Тут трэба таксама рэмарку, што у нас, вось, як я казаў, вельмі вялікі выбар ужо ёсць, і наш расклад вось на чэрвень, ён распісаны на ўсе выхадныя, у нас ёсць некалькі месцаў у запасе. На некія, ось, дарэчы, вы казалі пра канкурэнцыю лета-лецішча. Мабыць, отпуск будзе ў людзей, і мы думаем у адно месца з'ездзіць у будні дзень, там, мабыць, адной машынай. То бок мы будзем радыя прапановам, але не абяцаем, што адразу прыедзем. Ага. Слухайце, запытаюсь яшчэ, вось хтосьці зацікавіцца, але ж ёсць інтарэс менавіта трапіць на нейкія пэўныя месцы. То бок, там, умоўна кажучы, у Нароўлю я б не хацеў бы, а вось бы, напрыклад, да касцёла ў Бенніцы вось з радасцю падтрымаў бы гэтую ідэю. Падзеліся ўвогуле лакацыямі на бліжэйшы месяц? Вось дзве было, узгадалі, гэта сядзіба ва Ўшачах, там, пад Ушачамі і Раванічы. А што яшчэ? Яшчэ у нас павінна быць Нароўля.
и на Днёман. На днём абяцалі яшчэ вярнуцца на 2 дні, то вось на Днёман. І яшчэ нас запрасіў, вось я казаў пра будні дзень, гэта царква ў Шчорсах. Нам мясцовы бацюшка правёў экскурсію, калі мы папрацавалі ў Асташына побач, і запрашае дапамагчы там прыбіраць сутарэнне ў царкве, то мы б хацелі да яго завітаць, але вось расклад у нас такі вельмі шчыльны, то, мабыць, будні дзень нейкі абяром і з'ездзім туды. Ну, слухайце, Шчорсы там не толькі царква адзіная, няма думак там і пашыраць дзейнасць там, не ведаю, да мураванкі? Не было такіх думак? Думкі былі, але мураванка не прайшла як бы канкурэнцыю з іншымі аб'ектамі. Валанцёры да мураванкі не даедуць, але вы можаце туды трапіць, паслухаўшы эпізод падкаста пад нумаром 31 з Ганнай Булды. Ну а што датычна валанцёрства на сядзібах ды палацах, калі вы яшчэ не знаёмы з валанцёрскай супольнасцю, то шчыра раю атрымаць гэты досвед. А яшчэ, мабыць, кагосьці гэтай гісторыі размова ўвогуле заматывуе стварыць інтэлектуальны валанцёрскі рух. Чаму бы не? І ўвогуле, як лічыце, ці мусіць гэта існаваць на валанцёрскіх пачатках? Дзякуй, што даслухалі гэты эпізод да канца, і дзякуй за падтрымку. Падкаст існуе дзякуючы вам. Спасылкі на валанцёраў, на іх супольнасць, ды на іншыя матэрыялы будуць у апісанні. Шануйце спадчыну, даследуйце спадчыну і распавядайце пра яе іншым. Да сустрэчы ў навінах спадчыны, ну і, канешне, вандруем!